И наша следующая секция – это координационный совет в вопросах и ответах. Координационный. Само слово имеет корень координация. Координация – это значит созидать, соединять. И уж точно не то, что в этом было либо услышано, либо то, что захотело услышать наше так называемое руководство на нашей родине. И я хочу передать координацию следующей нашей секции Павлу Усову. Он доктор политических наук, член Белорусского национального секретариата. Павел. Дякую вялікі, спасибо. Ну, мы яшчэ чакаем двух удзельнікаў, так, Ольгу Кавалькову і Сергея Дылеўскага. Спадзяюся, што яны... Павел, я думаю, мы можем начать, а не подключиться. Начинайте уже. Ну, я думаю, што гэта адна з самых важных, напэўна, сесіяў, панеляў у нашай палітычнай рэчаіснасці, бо будзе закранаць тыя пытанні, якія датычаць не толькі сучаснага, але таксама і будучыні нашай краіны. І тут у нас у гэтай секцыі вядомыя апошнія месяцы прадстаўнікі беларускай палітычнай грамадскасці. Я хуценька прадстаўлю іх, потым кожны з удзельнікаў нашай сесіі мае 5 хвілінаў для акрэслівання асноўных пазіцыяў. Я накірую, задам асноўнае пытанне, а потым, я спадзяюся, разгарнецца дыскусія па важных стратэгічных пытаннях. Маем на сённяшні момант Александр Добравольскі, дарадца Светланы Ціхановскай, прэзідэнта-электа, сябра Каардынацыйнай рады, дырэктар Усходнееўрапейскай школы палітычных даследаванняў, якая доўгі час займалася падрыхтаваннем палітычных элітаў Беларусі. Сергей Дылеўскі, вельмі вядомы дзеяч рабочага працоўнага руху, сябра прэзідыум Каардынацыйнай рады, кіраўнік, лідар стачкама МТЗ, вымушаны быў з'ехаць з Беларусі, знаходзіцца зараз у Варшаве. Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, кіравання, сябра прэзідыум Каардынацыйнай рады, былы міністр культуры Рэспублікі Беларусь. Яшчэ мела быць Ольга Кавалькова, таксама сябра Каардынацыйнай рады, сябра старшыня Беларускай хрысціянскай дэмакратычнай партыі. Спадзяюся, што яна далучыцца. Ну і пачнем тады асноўную дыскусію. Я хацеў першае пытанне задаць Ользе Кавальковай, але, на жаль, яна тут яшчэ не далучылася. Ну, прыйдзецца памяняць фармат, напэўна. Тады першае пытанне да Павла Латушка, які з'яўляецца і сябрам прэзідыума Каардынацыйнай рады, а таксама не так даўно было абвешчана пра стварэнне нацыянальнай антыкрызіснага камітэта, ён з'яўляецца старшынёю. Пытанне такога кшталту. Якая стратэгія будзе ў бліжэйшы час Каардынацыйнай рады, улічваючы апошнія падзеі ў Беларусі, ультыматум Светланы Ціхановскай, абвешчаны страйк, рэпрэсіі, якія зараз разгарнуліся з новай сілай, і заяўленне Лукашенка пра тое, што палонных не браць. Якая будзе ў дадзеным кантэксце стратэгія Каардынацыйнай рады і якая будзе стратэгія нацыянальнага антыкрызіснага камітэту, і ці ў дадзеным кантэксце няма супярэчнасці інтарэсаў, і ці будзе гэта рэалізоўвацца ў нейкай адзінай стратэгіі і канцэпцыі. Ну, вось яшчэ Ольга далучылася, але да Ольгі ўжо будзе пытанне наступнае. Калі ласка, Павел. Да, дзякуй вялікі. Я хацеў павітаць усіх удзельнікаў кангрэса, якія зараз слухаюць нас, бачаць нас. Гэта вельмі важная падзея для ўсіх беларусаў. Як былы старшыня кансультацыйнага савета па справах беларусаў замежжа, мне прыходзілася ініцыяваць падобныя пасяджэнні, але зразумела, гэта ні ў якім параўнанні з той працай, якая зроблена арганізатарамі ў гэты раз. Таму вялікі ім паклон, вялікая ўдзячнасць. Гэта сапраўды гістарычная падзея для ўсіх беларусаў і ў Беларусі, і па-за межамі нашай краіны. Што тычыцца стварэння
народнага антыкрызіснага кіравання і каардынацыі народнага антыкрызіснага кіравання з палітычным штабам Светланы Ціхановскай і з каардынацыйным саветам. Перадусім, мы не бачым ніякіх супярэчнасцяў. Гэтае пытанне абмяркоўвалася на працягу цэлага месяца, як са штабам, так у кантактах з шэрагам членаў каардынацыйнага савета, і было прадстаўлена прынцыпы дзейнасці народнага антыкрызіснага кіравання на разгляд каардынацыйнага савета у панядзелак 26-го, і прынцыпы гэтыя былі адобраны з боку удзельнікаў каардынацыйнага савета. Што тычыцца агульнай дыскусіі, у нас у Вільні 14-го была дыскусія ўсіх лідараў ініцыятываў, штабоў, прадстаўнікоў, і падчас гэтага пасяджэння было прыняты план дзеянняў, у якім было пазначана абвяшчэнне стварэння народнага антыкрызіснага кіравання 26-го кастрычніка бягучага года. На жаль, гэта просто змесцілася па тэрмінах, і 28-го гэта аб'яўленне адбылося. На гэта далі згоду і штаб Светланы Ціхановскай, і ўсе галоўныя гульцы на палітычнай сцэне сёння ў Беларусі. Наша задача з'яўляецца галоўнай. Гэта выкананне трох галоўных прынцыпаў на платформе: вызвалення, адказнасць, выбары. Вызваленне ўсіх палітвязняў, адказнасць, прыцягнення да адказнасці ўсіх вінаватых, правядзенне свабодных, дэмакратычных выбараў прэзідэнта ў нашай краіне. Наша задача з'яўляецца аказваць максімальнае садзейнічанне нацыянальнаму лідару Светлане Ціхановскай у выкананні ее місіі прэзідэнта-электа і таксама каардынацыйнаму савету да таго, каб ён змог рэальна уключыцца ў працэс перамоваў. Бо фактычна мы павінны канстатаваць сёння, што перамовы не распачаты. Пад выглядам перамоваў Лукашенко спрабуе ажыццявіць шэраг дзеянняў па прыцягненню некаторых палітычных сілаў, былых кандыдатаў у прэзідэнты, тыя, якія не маюць рэальнага ўплыву ў нашым грамадстве, але гэта ўсё немагчыма назваць дыялогам, тым больш, што асноўныя палітычныя фігуры нашай краіны, якія прымалі ўдзел у прэзідэнцкай кампаніі, да гэтай пары знаходзяцца у турме, і праводзіць дыялог у такой атмасферы немагчыма. Так вось, менавіта народнае антыкрызіснае кіраванне — гэта структура, якая максімальнымі захадамі павінна гэтаму спрыяць. Першае, мы павінны зразумець, што мы ставім перад сабой две мэты: забяспечыць мірнае завяршэнне выкананняў функцый нелегітымнымі органамі ўлады на чале з Лукашэнкам. Другое — гэта стабілізацыя сістэмы кіравання краінай пасля пераходу ўлады да народу. Перад намі знаходзіцца два базавых часовых прамежутка. Гэта да таго, як самалёт адляціць, умоўна кажучы, і пасля таго, што будзе адбывацца. З аднаго боку, мы павінны працаваць на тое, каб самалёт як мага хутчэй вылецеў з Лукашэнкам з Беларусі. Я кажу з гэтага ў двукосці, зразумела, гэта пытанне адказнасці. Другое, гэта што будзе адбывацца ў краіне, наколькі яна не будзе падвержана хаосу у прамежутак, калі самалёт вылеціць з тэрыторыі Беларусі. Так вось, каб дасягнуць менавіта першай мэты, каб прыблізіць гэтую дату вылета, мы павінны ажыццяўляць шэраг захадаў. І мы лічым, гэтыя захады павінны быць захадамі дакладнага, кропкавага, масавага ціску на нелегітымную ўладу нашай краіны. Гэты ціск павінен ажыццяўляцца ўсімі законнымі спосабамі ў рамках міжнароднага права і беларускага заканадаўства. Перадусім, гэта прыцягненне да адказнасці ўсіх вінаватых у фактах гвалту і фальсіфікацыі, узаемадзеянне з міжнароднымі арганізацыямі на конт арэшту ўсіх нелегальна выведзеных з тэрыторыі Беларусі і рэжымам і асобамі, звязанымі з рэжымам, фінансавых сродкаў, і гэтыя капіталы мільярды долараў США. Наступнае — гэта фарміраванне спіска кампаній, звязаных з фінансаваннем рэжыма, і прыцягненне іх да эканамічных санкцый. Наступны крок — гэта, я все кажу пра задачы, які перад сабой ставіць народнае антыкрызіснае кіраванне, садзейнічанне міжнародным арганізацыям у пашырэнні спіска асобаў, якім будзе забаронены ўезд на тэрыторыю Еўрапейскага Саюза і іншых краін, якія далучаюцца да пазіцыі ЕС. Зразумела, нашай задачай будзе падтрымка мірных пратэстаў, страйкавых рухаў, іншых форумаў, лакальнай самаарганізацыі. Вельмі важнае пытанне, якое зараз паўстае, гэта супрацьдзеянне прапагандзе. Інфармацыйны ціск, калі мы знаходзімся на вельмі складанай сітуацыі актывізацыі
інфармацыйнага поля ў Беларусі, у тым ліку пры ўдзеле і трэціх краін. Вельмі важна нам тут актыўная праца, сістэмная, мэтанакіраваная, кропкая, якая дае абсалютна рэальную карціну нашых мэт. Зразумела, людзі пытаюцца вельмі часта на вуліцах, калі я яшчэ меў магчымасць прымаць удзел у маніфестацыях, што далей, што заўтра. І вось гэтае заўтра мы павінны паказаць адказнасць. Мы павінны сфарміраваць групу інтэлектуалаў, упраўленцаў, якія маюць адпаведны досвед на дзяржаўнай службе і не толькі. Гэта могуць быць эканамісты, фінансісты, юрысты, якія кіравалі, можа, буйнымі, сярэднімі, малымі кампаніямі. Тыя, хто будзе гатовы ў сітуацыі X неадкладна прыняць кантроль над усімі органамі дзяржаўнай улады, якія прынцыпова забяспечаць тое, каб у нашай краіне не было хаосу. Бо мы разумеем, калі пасля сітуацыі адлёта самалёту створаны будзе хаос, з гэтым захочуць скарыстацца некаторыя з нашых партнёраў, у тым ліку рэакцыйныя сілы на тэрыторыі Беларусі. Таму павінны выпрацаваць гэтую сістэму, якая павінна перадусім паглядзець на кадравае рэфармаванне ўрада пасля стабілізацыі, сістэму захадаў аднаўлення законнасці і правапарадку ў Беларусі, калі адляціць самалёт, 10 крокаў па стабілізацыі і аднаўлення росту эканомікі. Гэта наша прапанова, і мы тут супрацоўнічаем з Алесем Алехновічем, упаўнаважаным Светланай Ціхановскай па эканамічных пытанняў, аднаўленне знешнепалітычнага і знешнеэканамічнага супрацоўніцтва Беларусі, бо фактычна Беларусь сёння знаходзіцца сітуацыі поўнай изоляцыі. Зразумела, калі Беларусь стане на дэмакратычны шлях, нам трэба будзе вельмі хутка гэта аднавіць. У тым ліку тут можа быць пастаўлена задача распрацоўкі плана Маршала як канкрэтнай праграмы дапамогі фінансавай па стабілізацыі эканамічнай сітуацыі ў Беларусі. Зразумела, забеспячэнне функцыянавання сацыяльных сфер, што вельмі важна для людзей, каб яны разумелі, што ўсе сацыяльныя стандарты будуць захаваны, будуць адноўлены заробкі на ўзроўні 1 студзеня 2020 года у пераліку на долары США, каб людзі разумелі, што пасля гэтага не будзе нейкага падзення, не будзе ямы, а менавіта будзе стабільная сітуацыя, нават будзе фактычна вельмі хуткае папраўленне сітуацыі. Ну а пазней будзе залежаць ужо ад працы ўсёй каманды. Гэтая каманда павінна адпрацаваць ад моманту аб'яўлення выбараў да моманту выбрання новага прэзідэнта краіны, калі ён будзе мець магчымасць сфарміраваць адпаведны ўрад. Гэта тая канцэпцыя, якую мы заклалі ў нашу дзеянне, і мы гэтыя дзеянні будзем дакладна ажыццяўляць, мы ўжо іх пачалі ажыццяўляць. Для нас галоўным з'яўляецца 4 словы: аналіз, прагноз, мэта і вынік. І вось у гэтым накірунку мы і будзем канцэнтраваць усе намаганні. Яшчэ раз паўтару, што мы не ствараем паралельную структуру. Гэта структура не з'яўляецца ўрадам, але наконт урада я гатовы дабавіць, бо сёння расійскія СМІ надрукавалі мой пункт гледжання. Гэта структура для дапамогі Светлане Ціхановскай і Коордынацыйнаму савету у выкананні тых мэтаў, якія ставяцца. Калі ёсць цікавасць, я гатовы расказаць пра мой погляд неабходнасці стварэння ўрада Беларусі. Дякую вялікі, спадар Александра. Фактычна такое ж пытанне да вас, наколькі зараз актыўна і эфектыўна ажыццяўляецца каардынацыя і узаемадзеянне паміж штабам, умоўна кажучы, Светланы Ціхановскай, паміж нова сфарміраванай структурай НАУ і каардынацыйнай радай. Ці няма ніякіх супярэчнасцяў, ці не адбудзецца, скажем так, у будучым нейкіх унутраных канфліктаў, што перашкодзіць працэсу зменаў у Беларусі. Дзякуй, калі ласка. Добрый день. Можа, у кого добрый вечер, у камусьці доброй раніцы. По-перше, хотел бы сказать вялікі дзякуй усім арганізатарам. Мяне ў гэтым годзе ўразілі 2 з'явы ў нашым грамадстве. Першае – гэта бізнес і яго палітычная адказнасць, і другое – гэта дыяспары, якія ні ў кого не пыталіся, што рабіць, а самі пачалі арганізоўваць сваю працу. І я да таго, што пачытаў зараз у Паўла Вусава на Фейсбуку дыскусію вялікую з нагоды нашай сённяшняй сустрэчы, і там было шмат пытанняў, якія сведчаць пра тое, што хтосьці лічыць, што штосьці робіцца неправільна, такіх людзей шмат. Я б заклікаў зыходзіць з разумення таго, што дэцэнтралізацыя – гэта адзін з прынцыпаў нашай стратэгіі. Немагчыма цэнтралізаваць усё, і калі кожны адчувае сваю адказнасць, кожны пачувае
пачуваецца лідарам, тады ўсё працуе. Што да нашай каардынацыі? Мы ў сталай каардынацыі і з Павлом Латушкам, і з Ольгай Кавальковай, і з Координаційнай радай. І вось тут сярод нас 3 сябры прэзідыума Координаційнай рады. Гэта значыць, што мы працуем разам. У нас былі, ёсць і будуць, можа быць, разыходжанні некаторыя, і гэта нармальна для дарослых людзей, у якіх ёсць амбіцыі. Але я хочу сказаць, што кожны робіць сваю справу, кожны жадае, каб эта справа рабілася лепш у коордынацыі з астатнімі. Таму я думаю, што тыя пытанні, якія былі, якія ёсць і якія будуць аператыўна вырашацца. Мы гэта ўжо паказвалі. Тое, што было створана антыкрызіснае кіраванне, гэта абмяркоўвалася са штабам. Былі асноўныя палажэнні стратэгіі і рэгламенту узгодненыя, і я лічу, што вось гэтага органу не хапала. Я спадзяюся, што ён будзе працаваць эфектыўна. У Координаційнай радзе ёсць людзі, якія адказваюць за супрацоўніцтва з народным антыкрызісным кіраваннем. Гэта Ольга Кавалькова. І Ольга Кавалькова таксама адказвае за супрацоўніцтва са штабам Ціхановскай. Мы з Ольгай таксама у нармальным чалавечым і працоўным кантакце. І думаю, што сапраўды, калі дэцэнтралізаваная структура, тады узнікаюць нейкія перасячэнні, дубліраванне магчымыя, але мы паказалі за апошні час, што мы можам гэта ўсё узгадняць, прыходзіць да агульнага разумення, і ад этого эфектыўнасць нашай працы павялічваецца. Я хацеў бы сказаць, што акрамя вось гэтых структураў ёсць вельмі важны рычаг, гэта рабочыя. І сёння вось мы можам паговорыць з Сергеем Дылеўскім. Гэта таксама чалавек, які не пытаўся, што мне рабіць, не крытыкаваў, што хтосьці робіць там штосьці неправільна, а просто прыйшоў і пачаў працаваць у Координаційнай радзе, перад гэтым стаўшы адным з лідараў стачкама. Гэта вельмі важна. Магчыма, мы яшчэ не можам выкарыстаць на поўную магутнасць рабочы рух, таму што ўсё падаўлялася, як і палітыка ў Беларусі, так і усякая ініцыятыва, і на ўсе пасады прымаліся больш лаяльныя людзі, чым прафесійныя. Тым не менш, мы бачым, што рабочыя гэта людзі з гонарам, з адчуваннем адказнасці за сваю краіну, і таксама спадзяемся, што гэты фактор мы выкарыстаем. Што у нас в значнай ступені добра працуе, гэта пратэсты людзей. Яны таксама дэцэнтралізаваныя, ёсць праявы ініцыятывы, якія, напрыклад, марш пенсіянераў ніхто не планаваў са штабу Ціхановскай, з Координаційнай рады, наколькі мне вядома, але гэта з'явілася як ініцыятыва людзей, і гэта вельмі паказальна. Ёсць студэнцкі рух, які набірае сілу і зараз вельмі моцны. Робіцца, на мой погляд, гэта міжнародная праца. Тут яна робіцца не толькі таму, што мы там маем добрую прафесійную каманду, але і таму, што на гэтым шляху ніхто не супрацьдзейнічае нам. А наадварот, ёсць разуменне, ёсць інтарэс з боку міжнароднай грамадскасці, сусветных лідараў розных краін, і мы заўсёды выкарыстоўваем гэта для таго, каб дапамагчы людзям, якія зараз змагаюцца ў Беларусі. Тым людзям, якія вымушаны былі выехаць з краіны, якія былі рэпрэсаваныя, пабітыя, тым студэнтам, якіх выгналі, і гэтую дапамогу мы заўсёды абмяркоўваем на міжнародных сустрэчах. Акрамя гэтага, што вельмі важна, мы абмяркоўваем не толькі тое, як дапамагчы барацьбе за дэмакратыю ў Беларусі, а і тое, што рабіць пасля. І Павел аб гэтым ужо гаварыў. Зараз абмяркоўваюцца ініцыятывы розных краінаў, як дапамагчы Беларусі стабілізаваць эканоміку, калі адбудуцца змены, як не дапусціць ніякага спаду, які беларус
беларускай. Гэта таксама пытанне для ўсіх суб'ектаў, якія кантактуюць на міжнародным узроўні, і ініцыятывы, напрыклад, прэзідэнтаў Літвы, Польшчы і Румыніі пра безвізавы рэжым для Беларусі ці плана Маршала для Беларусі, каб дапамагчы беларускай эканоміцы, гэта тое, што ўжо ёсць і трэба прапрацоўваць. Павел уже гаварыў, што Алесь Ляхновіч супрацоўнічае і з ім, і з людзьмі, якія ў розных краінах клапоцяцца Беларусі. Што самае галоўнае, ён з'яўляецца прадстаўніком моцнай каманды беларускіх эканамістаў, якія жывуць не толькі ў Беларусі, але і за мяжой, якія гатовыя дапамагаць сваім інтэлектуальным патэнцыялам, сваёй экспертызай, каб у новай Беларусі была вельмі моцная эканоміка. На гэтым я бы скончыў, пажадаў бы ўсім плёну і падзякаваў яшчэ раз усім маім суразмоўцам і ўсім тым, хто нас глядзіць. Дякую, гаспадар Александр. Вольга, вы на сувязі? Чуеце нас? Добра, то першае пытанне, якое хацеў да вас задаць, ці будзе зменена стратэгія пасля таго, як адбыўся ультыматум Светланы Ціхановскай, забастоўка, я маю на ўвазе стратэгія КС, ці будзе нейкая рэструктурызацыя, і самае галоўнае, ці будуць давыбары у прэзідыум каардынацыйнай рады, улічваючы, што актыўную ролю зараз з прэзідыума гуляюць толькі 3 фактычна асобы. Ці будзе, скажем так, папаўненне ў складзе прэзідыума? Дякую. Добрый дзень усім. Чуюць мяне? Рада ўсіх бачыць. Дзякую арганізатарам за арганізацыю сустрэчы, за магчымасць ад каардынацыйнай рады таксама паўдзельнічаць у ёй. Сапраўды, тыя выклікі, якія зараз стаяць перад каардынацыйнай рады, увогуле перад беларускім грамадствам, яны вымушаюць, канешне, нас карэктаваць тыя планы. І калі мы толькі стваралі каардынацыйную раду, і была такая ідэя, гэта быў адзін палітычны ландшафт і іншае адчуванне таго, што будзе адбывацца. Зараз відавочна, што палітычныя працэсы адбываюцца, але ў адзін дзень зрабіць усё і прымусіць Лукашенка адмовіцца ад улады не атрымоўваецца. Таму, канешне, каардынацыйная рада, як такі прадстаўнічы орган, можна сказаць, асацыяцыя з прадстаўнікоў палітычных, грамадскіх, сацыяльных груп, працоўных, яна бачыць зараз свае асноўныя функцыі фармавання вось такіх і дапамогу стратэгічным такім нізавым ініцыятывам. І две задачы тут мы ставім перад сабой. Першая – гэта тая дзейнасць, якая будзе накіравана на тое, каб развальваць сістэму, расшатваць яе знутры, аказваць ціск з боку грамадзянскай супольнасці і розных сацыяльных груп у сваіх накірунках. І другое – мацаванне салідарнасці і аб'яднання людзей вакол мясцовых лідараў, вакол тых сацыяльных груп, у якія яны ўваходзяць. І гэта две задачы для фармавання такога, можна сказаць, палітычнага і грамадскага ландшафту. З аднаго боку, гэта нізавыя ініцыятывы, а з іншага боку, гэта дзеянні накіраваныя на расшатванне сістэмы. Далей тымі легальнымі законнымі спосабамі, якія ў нас ёсць. Вось зараз у нас 30 хвілін таму быў зум з працоўнай групай па бізнесу. Мы абмяркоўвалі, што можна зрабіць зараз у падтрымку бізнес супольнасці з боку каардынацыйнай рады. І наконт вашага пытання, Павел, наконт прэзідыуму, адкажу, што зараз гэта пытанне мы не падымаем наконт збрання ці дэфарматавання, бо частка ўсё ж такі нашых сябраў яшчэ працягвае сядзець. Можа быць, мы да яго вернемся. Зараз фактычна структура каардынацыйнай рады складаецца з асноўнага складу, і гэты склад – гэта 70 чалавек, людзей, якія падзелены на розныя групы працоўныя па накірунках, і яны зараз у сваіх накірунках займаюцца распрацоўкай аналітычных матэрыялаў па той сітуацыі, якая ёсць зараз.
і мы координуемся з усімі іншими суб'ектамі, таксама якія ёсць зараз, і вось і з ініцыятывай сябра прэзідыуму Павла Латушкі, са Святланай Ціхановскай, таму тут, мне падаецца, мы кожны ў сваёй палітычнай ролі на сваім палітычным узроўні б'ем, працягваем біць одну кропку і ціснуць на Александра Лукашэнкі і не забываць пра тое, што ў нас ёсць грамадзянская супольнасць, якая патрабуе нашага ўдзелу і, можа быць, чакае, нават не можа быць, а дакладна чакае ад нас нейкага плану дзеянняў. Дякую, спадарыня Ольга. Спадар Сергей, зараз хацеў бы да вас звярнуцца. Вы як асоба, якая непасрэдна кантактуеце з працаўнікамі, бачыце іх чаканні, іх актыўнасць. У дадзеным кантэксце, вось як людзі, якія непасрэдна сутыкаюцца сістэмай на нізавым узроўні, якія таксама актыўныя, ацэньваюць дзейнасць каардынацыйнай рады, ці насамрэч яны ўспрымаюць яе як прадстаўнічы орган, ці ёсць нейкія недахопы, і што варта было б палепшыць у дадзеным накірунку, каб аўтарытэт каардынацыйнай рады ў самой краіне, унутры краіны павысіўся і каб сапраўды лічыўся таким аўтарытэтным палітычным органам. Дякую. Добрый день. Спасибо большое, что пригласили меня на это мероприятие. По поводу Координационного совета могу сказать, что постоянно общаюсь с людьми, со всеми прослойками населения абсолютно. И уровень доверия к Координационному совету, штабу Светланы Тихановской, очень высок. То есть это наши лидеры, они признаны нами, и все верят, что они действительно работают и ведут нас за собой, то есть в светлое будущее, можно так сказать. По поводу того, что ждут от Координационного совета, что ждут от Светланы Тихановской, все ждут только одного, ждут перемены и ждут, собственно, поддержки. То есть я со своей стороны неделю прорабатывали, изучали вообще на что сейчас спрос в белорусском обществе, для того, чтобы не стихали протесты, для того, чтобы поддержать протестующих, поддержать бастующих. И самый главный спрос сейчас на именно солидарность людей между собой, на солидарность общественных объединений, профсоюзов и так далее. То есть мы сейчас за границей видим, что есть огромная поддержка фондов, есть огромная поддержка диаспор, которые находятся за границей, за пределами Беларуси. Но на данный момент я считаю необходимым проделать огромную работу по увеличению солидарности людей между собой внутри Беларуси. То есть, если так можно выразиться, визуализация солидарности, чтобы каждый человек мог воочию видеть, что рядом с ним находится другой человек, который может в любой момент его поддержать. То есть, хотелось бы, наверное, привести пример этого лета, когда Беларусь стала сплоченной и солидарной как никогда, когда были у всех на руках белые браслеты, тема этот стартап с белыми лентами, и насколько это помогло людям понять, что они не одни, что их мнение поддерживают очень многие. Я считаю, что это очень необходимо в данный момент, нужно развиваться и работать в этом направлении, именно дать понять людям, что они все-таки не одни, потому что я вижу прекрасно проблемы на предприятиях, люди боятся, люди запуганы, люди боятся за свои рабочие места, и им нужно в этом помочь. Людям нужно помочь перестать бояться. И мы это можем сделать с Координационным советом вместе, мы эту проблему решим, и я, наверное, ставлю для себя на данную минуту это самые главные и приоритетные задачи. Наверное, все. Спасибо большое. Дякую. Даволі аптымістычнае заканчэнне. Солідарнасць і каардынацыя. Вельмі добра. Так. Зараз мы пераходзім да часткі якраз такі вельмі важнай пытанні і адказы. Тут я ўжо, спадар Александр казаў, што я пытаўся ў сваіх і сяброў чытачоў на Фейсбуку, каб задавалі пытанні. Шмат было там пытанняў, звязаных з арганізацыяй кангрэсу. Я на гэтае пытанне не адказваю.
в асноўным будуць пытанні, звязаныя з дзейнасцю КС, перспектываў, праектаў і гэтак далей. Но адно з таких ключовых пытанняў, з якога мы можам пачаць дыскусію, мне падаецца наступна. Ну, першае, рыхтуецца, як мы ведаем, усебеларускі сход народны, на які нібы там з розных крыніцаў, рознымі галасамі прапануюць апазіцыі ўзяць удзел у гэтым сходзе. Ужо там учора і Светлана Караткевич пра гэта заявіла на спутнікі, што голас апазіцыі павінен быць пачуты. Такое пытанне. Ці каардынацыйная рада, ці штаб Светланы Ціхановскай і НАУ разглядаюць магчымасць удзелу ў гэтым сходзе? Ці былі такія ўжо прапановы, запрашэнні? Калі так, ці калі не, на якіх умовах вы разглядаеце магчымасць удзелу ў дадзеным мерапрыемстве? Мы, безумоўна, ведаем, што гэта за мерапрыемства тлумачыць не трэба. Конкретно так ці не і на якіх умовах. І другое пытанне. Безумоўна, на кангрэсе будуць разглядацца папраўкі ў Канстытуцыю. Напэўна, мы не ведаем до конца, якія будуць папраўкі. Напэўна, на гэтым сходзе гэтыя папраўкі будуць адобраны і легітымізаваны, умоўна кажучы, потым зацверджаны парламентам. Узнікае пытанне, ці наша паважаная супольнасць, ці гатовы альтэрнатыўны нейкі праект, скажем так, вяртанне да Канстытуцыі 1994 году, які будзе прадстаўлены раней за тую папраўленую Канстытуцыю і менавіта якой будзе прытрымлівацца дзейнасць гэтых трох асноўных стратэгічных палітычных цэнтраў, якія сёння існуюць. Калі ласка, давайте, можа, пачнем з Александра. Дзякуй, Павел. Так, мне тут задали яшчэ два пытанні, звязаныя з тым самым, пра што вы спыталіся, таму я у комплексе адкажу. Па-першае, гэта усебеларускі народны сход, гэта структура, якая не прадугледжана Канстытуцыяй. Яе Лукашенко праводзіў шмат разоў перад выбарамі. У гэты раз ён не адважыўся правесці. І, думаю, не адважыцца, хутчэй за ўсё, правесці, а калі адважыцца, як ён адважыўся зрабіць інаўгурацыю, зрабіць гэта тайна, то гэта будзе выглядаць смешна, таксама, як і яго інаўгурацыя. Дарэчы, тут кажуць, што 5 лістапада сканчаецца тэрмін Лукашэнкі. Сябры, скажу як юрыст, гэты тэрмін скончыўся пасля яго таемнай інаўгурацыі. Ён ужо не з'яўляецца фармальна кіраўніком краіны, не мае ніякіх правоў, і нават праводзіць сход таксама права не мае. Што да пачуцця адчаю, які зараз узнікае, некаторыя тут пішуць, я думаю, што тое, што ў нас не атрымалася хутка, гэта так, але мы ведаем, што людзі не змірыцца з несправядлівасцю і будуць пратэставаць, пакуль Лукашенко не сыдзе. Таму я проста пажадаў бы вам упартасці, цярпення і адвагі, і ўсё будзе зроблена, я думаю, нармальна. Мы не разглядаем магчымасці удзельнічаць у імітацыйных усялякіх сходах, на якіх будзе разглядацца неведама што. Праца над этой Канстытуцыяй ад Лукашэнкі вядзецца тайна. Ніхто не бачыў ніводнага абзаца, ніводнага артыкула таго, што прапаноўваецца. Галоўная мэта яго застацца пры ўладзе, а ўсё астатняе, як мы ведаем добра, гэта ўсё імітацыя. Што да праекта Канстытуцыі альтэрнатыўнага, я вельмі раіў бы паглядзець на Фейсбуку такую групу «Конституция Республики Беларусь». Гэта вынік працы грамадскай канстытуцыйнай камісіі, якая працуе з сакавіка 2019 года, у якой уваходзіць вельмі шмат юрыстаў, вядомых у Беларусі. Гэта праца вядзецца адкрыта, кожны можа там уносіць прапановы, кожны можа крытыкаваць, і зараз там ёсць такі пачатковы праект, які
готовы для абмеркавання, і я вельмі раю бы далучыцца да этой групы. Кожны тыдзень далучаецца 10-20 чалавек туды, таму што людзі цікавяцца, і я запрашаю як чалец гэтай грамадскай канстытуцыйнай камісіі далучыцца. Што да удзелу у розных сходах, мы гатовы удзельнічаць у перамовах, якія прапановвае каардынацыйная рада. І мы лічым, што трэба менавіта гэтаму органу арганізоўваць перамовы, ён створаны для гэтага, і мы гатовы абмяркоўваць, як мірным шляхам перайсці да новай Беларусі. Дзякуй. Спадар Павел, можа, ваш погляд на ситуацию? Ну, калі так пажартаваць, калі выберуць дэлегатам усебеларускага сходу, то чаму б не? Я калісьці быў дэлегатам усебеларускага сходу, але толькі не памятаю, што хоць один раз мяне выбіралі. Так што мы разумеем, што гэта ўсё нелегітымныя структуры, якія ствараюцца по камандзе, по указцы, зверху фарміруюцца спіски ад раёнаў, абласцей, міністэрстваў, калектываў. І ўсё гэта, конечно, выглядае вельмі камічна. Мы вяртаемся нібы ў часы Савецкага Саюза. Большасць з нас, я думаю, памятае гэты з'езды КПСС. Што тычыцца вось гэтай першай часткі, а другая частка, прабачце, я тут адказваў па чату на пытанні, вельмі цяжка адказваць. Другая частка по Конституцыі было вяртанне, бо, напэўна, на сходзе будзе разглядацца папраўкі ў Конституцыю. Значит, да, я зразумеў. Першае, наколькі я неафіцыйна ведаю інфармацыю, уже завершана галасаванне па сістэме голаса, яно яшчэ не абвешчана, але наколькі я разумею, што там будзе выказана меркаванне большасці беларусаў, што да неабходнасці зараз разглядаць Конституцыю, ці галоўныя патрабаванні выканаць, гэта правядзенне новых выбараў. Давайте будем реалистами, что праводзіць нейкія рэформы Конституцыі, рэферэндумы по Конституцыі, ці прымаць іх іншым шляхам, калі сядзяць палітвязні, калі 100 чалавек палітвязняў, калі ўзбуджана больш за 600 крымінальных справаў по палітычных матывах, калі затрымана ў Беларусі больш за 16,5 тысячаў чалавек, калі звальняюць людзей толькі за права выйсці і сказаць сваё слово, нават просто за тое, што чалавек ходзіць чырвона-белымі элементамі на вопратцы, прабачце, якая можа быць Конституцыя? Гэта ж просто смеху варта. Таму галоўным прынцыпам і галоўнай задачай з'яўляецца новыя выбары. А вось пасля гэтага можа быць Конституцыя. Калі мы ўвойдзем у працэс адначасовага разгляду, напрыклад, пасля адлёту самалёту і Конституцыі, і выбараў, гэта будзе хаос. Таму маі кансультацыі з міжнароднымі не экспертамі, а менавіта міжнароднымі супрацоўнікамі, якія адказваюць за выбары, ці за пытаннямі выбарчага заканадаўства ў розных краінах свету, паказваюць, што на сённяшні дзень правесці выбары можна на падставе гэтай Конституцыі, на падставе гэтага закона аб выбарах, а толькі змяніць трэба галоўнае склад цэнтральнай выбарчай камісіі, змяніць участковыя камісіі, зразумела, каб там была абсалютная празрыстасць і удзел усіх палітычных сілаў, нагляд забяспечыць і памяняць інструкцыі цэнтра выбаркама. Наколькі я ведаю, такая каманда ёсць, якая ўжо стварыла поўны пакет новых інструкцый да цэнтра выбаркама. Таму трэба праводзіць выбары, а ўжо пасля рабіць змены ў Конституцыю, бо інакш будзе хаос. Калі будзе хаос, то з гэтым скарыстаюцца рэваншысцкія сілы ўнутры Беларусі і замежныя гульцы. Добра, дзякуй, Вольга. Дякую. Я хотела б, напевно, звернути увагу на тое, што Координаційна рада якраз была створана для того, каб гэты перамовы па выхаду з палітычнага крызісу правесці і для того, каб вырашыць, як зрабіць мірны транзіт улады. Але Александр Лукашенко палічыў, што размаўляць з тымі, хто яго перамог у выбарах, ён не будзе. Таму зараз, калі мы звяртаемся до того, хто будзе прымаць удзел у дыялогі, як гэта будзе імітавацца, то зразумела, што беларускі сход гэта імітацыя працэсу, а тыя людзі, якія ад імя беларускага народу будуць, напэўна, ці зараз заяўляюць аб тым, што яны будуць удзельнічаць, яны не маюць такіх паўнамоцтваў. Паўнамоцтвы удзельнічаць у дыялогі і перамовах маюць ты лідары, якія гэту перамогу здабылі. Гэта лідары аб'яднаных штабоў, якія ў гэтым годзе перамаглі на выбарах. Таму
трэба казаць про то, што павінен быць наш сцэнарый, мы будзем яго навязваць Александру Лукашэнке, а не дзейнічаць па яго сцэнару, калі ён хоча імітаваць ці паказаць, што хтосьці ад імя беларускага грамадства будзе ісці на такія кулуарныя ці нейкія ўнутраныя перамовы, бо асноўныя патрабаванні беларускага грамадства павінны быць выкананы, гэта новыя выбары, яго адстаўка і вызваленне палітзняволеных. Сёння людзі, якія перамаглі на выбарах і дзякуючы якім гэта перамога адбылася, яны знаходзяцца за кратамі. І пакуль яны не будуць вызваленыя, про які дыалог з іншымі і нейкімі іншымі суб'ектамі можа ісці размова. Я не бачу такой магчымасці, і частка людзей была выдворена са сваёй краіны, і яны павінны быць у Беларусі для таго, каб казаць про тое, што гэта нейкае палітычнае поле, а не палітычны крызіс. Гэта першае. А другое, калі казаць про Канстытуцыю, я лічу, што, канешне, все тыя працэсы, якія зараз Александр Лукашенко якімі спрабуе паказаць, што нейкі працэс ідзе, ён проста зацягвае час і замоўчвае тую сітуацыю і хоча збіць тую пратэсную хвалю настроі беларусаў. Я ўпэўнена у тым, што ў яго гэта не атрымаецца, бо людзі настроены абсалютна актыўна на тыя патрабаванні, якія агучыла. Гэта першае. Другое, гэта, калі мы кажам пра Канстытуцыю, я лічу, што кожны грамадзянін, незалежна ад таго, што мы не падтрымліваем яго гэтую ідэю пра Канстытуцыю, мы ўсе павінны выказацца, што умовы, пры якіх мы можам размаўляць пра Канстытуцыю, гэта вось гэтыя 3 патрабаванні, і кожны грамадзянін і праз платформу «Голас» і праз іншыя інструменты павінен быць актыўным і выказаць сваю пазіцыю на гэты конт, каб не адбылося так, што потым нам скажуць, што мы нічога і не прасілі. Дякую. Тады такое тэхнічнае хуткае пытанне. Мы дапускаем сітуацыю, што ўсё ж такі гэты з'езд будзе праведзены, сход, і будуць унесены папраўкі Канстытуцыі. І ён заявіць, што вось я аднавіл легітымнасць, і, магчыма, там праз нейкі час, там 2-3 гады, магчыма, будуць новыя выбары, і ён атрымае нейкую пасаду па сцэнару стане, як адбылося, калі Назарбаев стаў першы прэзідэнтам. Фактычна быў пастаўлены тэхнічны прэзідэнт, а асноўныя механізмы кіравання і інструменты ўлады засталіся ў яго руках. Якая, ці ёсць стратэгія, ці ёсць адпаведны адказ, калі ўсё ж такі гэты сход будзе праведзены, калі змены ў Канстытуцыю, фактычна новая Канстытуцыя будзе прынятая, а умовы, якія выстаўлены і Каардынацыйнай радай, і Ціханаўскай, і НАУ не будуць выкананы. Вось які адказ будзе на гэтыя дзеянні ўлады. Мы бачым, што Лукашенко саступаць не збіраецца. Калі ласка, спадар Павел. Я ў парадку дыскусіі хацеў бы прапанаваць. Учора, выступаючы на адкрыцці кангрэса, я сказаў, што можа калісьці настане час стварэння ўрада. Каб зразумець маю ідэю, гэта зноў-такі ў парадку дыскусіі, трэба разумець, для чаго гэта рабіць. Гэта не значыць, што хтосьці хоча заставацца за мяжой, ці тут кіраваць структурай, створанай за мяжой, нікаму не патрэбна. Не. Гэта адзін з магчымых элементаў ціску на рэжым. Мы павінны рабіць кожны дзень усё, каб ціснуць на рэжым рознымі інструментамі. Такім інструментам можа быць стварэнне ўраду, якая, магчыма, бы ўзначаліла як кіраўнік выканаўчай улады Светлана Ціханаўская. І гэта інструмент ціску мог бы нам дазволіць наступнае. Першае, мы можам арыштаваць маёмасць Беларусі за мяжой, але каб яе атрымаць у інтарэсах беларускага народу, гэта можа зрабіць толькі прызнаны ўрад па-за межамі. І у нас ёсць такія прыклады гістарычнай сучаснай гісторыі, што гэта магчыма. Наступнае, мы павінны прадстаўляць менавіта такі ўрад, павінен прадстаўляць Беларусь у ўсіх міжнародных кантактах, у ўсіх міжнародных арганізацыях. Ён можа ствараць пасольствы Беларусі за мяжой, калі ён будзе прызнаны адпаведнымі краінамі. Он можа блакировать усе міжнародныя дамоўленасці нелегітымнага ўрада, нелегітымнага Лукашэнкі, нават з тыя, пра што мы кажам вельмі з вастрынёй, абвастрэннем дарожныя карты з Расійскай Федэрацыі. Яны ўжо будуць мець абсалютна ніякай юрыдычнай сілы. Урад можа выдаваць дакументы для дыаспоры, у тым ліку, калі легальныя пасольствы пачнуць блакаваць выдаванне дакументаў беларусам дыаспоры. Мы ведаем факты нават сёння, што беларускіх студэнтаў не пушчаюць у Беларусь вяртацца толькі з таго поводу, што прычыны, што яны вучацца ў Польшы. Мы павінны фактычна гэты ўрад будзе працаваць на тое, каб максімальна дэлегітымізаваць, зрабіць нелегітымным Лукашэнку і ўрадавыя структуры Беларусі ў міжнародных кантактах.
Ён ужо нелегітымны, фактычна Да, міжнародны. но я кажу, што мы павінны атрымаць прававыя ацэнкі. Прызнанне такога ўрада за мяжой дае нам прававы інструмент атрымання актываў, сродкаў, арэшту маёмасці, прадстаўлення ў міжнародных арганізацыях, стварэння дыпламатычных інстытутаў. Гэта вельмі моцны інструмент ціску, які неабходна было бы стварыць, я думаю, што ў бліжэйшай перспектыве. Але гэта як ідэя. І на чале са Светланай Ціхановскай. Я лічу, это было б важна. Тады ў кантэксце таго, што спадар Павел сказаў, ці фактычна, калі мы будзем мець доўгатэрміновае супрацьстаянне, сярэднетэрміновае, гэта год. Ці азначае гэта фактычна структурызацыю вось тых пратэснага руху і тых інстытутаў, якія знаходзяцца на сённяшні дзень за мяжой. То бок фактычна Светлана Ціхановская прымае прысягу прэзідэнта, фактычна народная інаўгурацыя, першы момант. Координаційная рада становіцца протапарламентам, тады ў дадзеным кантэксце, бо ўрад усё ж таки таксама трэба легітымізаваць, а хто гэты ўрад, умоўна кажучы, тэхнічны, будзе легітымізаваць, ці ён сам сябе прызначыць, ці гэта будзе абраны... Гэта міжнароднае прызнанне краінамі-партнёрамі, міжнароднымі арганізацыямі. Калі на чале гэта ўрада стане Светлана Ціхановская, я лічу, як юрыст-міжнароднік, які працаваў у дыпламатычнай сферы шмат гадоў, у нас ёсць уже адвакат, готовы гэтай пытаннем заняцца і мае поспех з адной з краінаў прызнання такога ўрада і арэшту і перадачы сумаў нават на 20 мільярдаў долараў США ў інтарэсах гэтага ўраду. Гэта ўсё рэальна. Гэта праца, гэта можа не такі хуткі варыянт, але гэта ціск. Мы не кажам пра пераход у сярэднетэрміновую барацьбу. Мы лічым, што перамога магчыма і магчыма заўтра. Але каб яна была магчымай рэальнай, мы павінны паказаць дзеючай уладзе, што будзе з ёй, калі яна не пойдзе на саступкі на дыялог з народам. Бо фактычна яны не змогуць не паехаць за мяжу, не падпісаць ніводнай дамовы, не атрымаць ніводнага замежнага крэдыта з міжнародных фінансавых інстытутаў, бо ўсё гэта будзе заблакавана менавіта гэтым урадам. Дзякую. Зараз тады пытанне да тое ж самае фактычна да спадара Александра, спадара Вольгі, толькі яшчэ да Вольгі такое трошки пытанне, ці разглядаецца працэс менавіта трансфармацыі координацыйнай рады ў больш такі прадстаўнічы орган, як протапарламент ці устаноўчы сход. І таксама, каб да дыскусіі яшчэ і Сергея запрасіць, ці гатовыя, напрыклад, наколькі гатовыя і як доўга гатовыя змагацца людзі, вось працоўныя, у сярэднетэрміновай перспектыве ці ў доўгатэрміновай перспектыве. І тое ж самае пытанне по інстытуцыяналізацыі і структурызацыі, вось тое, што казаў спадар Павел да спадара Александра. Калі ласка. Дзякую, Павел. Насамрэч, я не вельмі і ўвогуле не люблю гэтую асацыятыўнасць нейкімі ўжо структурамі, які існуюць. Я не бачу координацыйную раду як протапарламент. І ўвогуле пазбягаю такіх тэрмінаў, які б нас асэнсавалі з тым, што ўжо існуе. І працэдуру выбара, і там вызначэнне людзей, якія ўваходзяць у координацыйную раду, яна не выбары. Да? Мы не выбіраем людзей ад грамадскасці, таму складана назваць гэта протапарламентам. Я больш бачу гэта асацыяцыю, якая увасабляе вялікія розныя часткі беларускага грамадства. Гэта і сацыяльныя сферы, і працоўныя, і грамадскі сектар, і палітычныя партыі, якія упершыню, напэўна, Беларусі існуюць пад адной крышай, у адной пляцоўцы і працуюць на будучыню Беларусі. Такога, на мой погляд, ніколі не было. Былі кааліцыі палітычныя, грамадзянскія, але каб адна структура мела вось такую структуру, каб туды ўваходзілі розныя прадстаўнікі, то такога не было. І я бачу далей вось задачу даваць людзям простыя шагі, крокі і механізмы для таго, каб яны працягвалі ціснуць на ўладу. Калі там функцыя там антыкрызіснага кіравання, яна адна, то у координацыйнай рады гэта функцыя менавіта грамадзянская супольнасць, і што кожны грамадзянін можа зрабіць для таго, каб наблізіць сыход Лукашэнкі, і мы будзем даваць ім тыя інструменты, якія ў нас ёсць. Гэта ціск на розныя інстытуцыі і скаргамі, і заявамі, і прапановамі, гэта ціск эканамічны, што кожны можа зрабіць, каб унесці свой унёсак у тое, каб не фінансаваць сёння апарат і бюджэт, і таксама і міжнародны
міжнародны ціск ад дыяспоры тых людзей беларусаў замежжа, якія яны маглі паказваць. І вось тое, што я бачу, у чым я бачу вось гэтую функцію асноўную. Сергей, тут задаюць пытанні ўжо і ў чаце, менавіта што натхняе працоўных і што будзе натхняць працоўных на каротка ці сярэднетэрміновую барацьбу. Ці змогуць працоўныя ці нават простыя калектывы, не датыкаючы работнікаў заводаў, а менавіта людзей у працоўных калектываў розных прафесіяў, што іх натхняе і што трэба, каб яны больш актыўна удзельнічалі у гэтай барацьбе і гэтак далей. Ну, я еще раз повторюсь, что именно вдохновляет людей то, что они не одни. Вот, что, действительно много. С каждым днем становится все больше, больше, больше и больше. То есть, исходя из последних новостей, даже на тех же предприятиях, с каждым днем, то есть каждый новый человек, еще плюс есть еще одно заявление о том, что люди выходят на стачки. Вот, даже официальные бумаги пишут. К вопросу, сколько смогут продержаться люди в таких забастовках, да, я думаю, люди, которые уже начали бастовать, в условиях нынешнего геноцида белорусского народа, это люди, которые уже готовы и согласились идти до конца. Вот. То есть наша задача сейчас просто развивать это движение, помогать этим людям. То есть мотивировать их как-то, помогать там морально, физически, юридически, там, финансово и прочее. То есть нам нужно людям просто помогать. Вот. Нужно людей агитировать. Это очень важный факт. Понимать, показывать людям, что их ждет, если они не будут сопротивляться этой власти. Вот. И если мы будем все это делать, если со стороны Координационного совета, если мы будем поддерживать людей, физически поддерживать людей, то это все это движение, оно продлится ровно столько, сколько нужно, чтобы, как выражается Пал Палыч, самолет улетел. Вот. То есть это может длиться очень долго. Калі доўга, то гэта не ў наших інтарэсах. Да, это, конечно же, не в наших интересах, но я имею в виду, что люди готовы идти на более длительное такие время, выходить на эти забастовки, выходить на стачки, выходить на марши, то есть это все не утихает и люди не сдаются. И если к этому всему еще приложить экономический аспект, политический аспект, то есть созданием там, временного парламента за границей, признание всенародное, которое уже есть вот, нынешнего президента Светланы Тихановской, это все вкупе может быть вполне себе эффективным таким рычагом управления и воздействия все-таки на действующую власть. То есть я думаю, этой власти долго не осталось, мы все в это верим, вот, но мы можем максимально это ускорить. У нас есть для этого все ресурсы. Ну і пытанне да Александра, магчыма, апошняе ў нашай сесіі, бо павінны ўжо скончваць. Якая стратэгія штабу Светланы Тихановскай на сярэднетэрміновую перспектыву, пра якую узгадваў Павел Латушка, і тут яшчэ ад гледачоў пытанне, што варта і што можна зрабіць, каб сітуацыя ў Беларусі не перарасла ў сітуацыю, якую мы маем у Венесуэле, і улічваючы таксама і роль Расіі у тых працэсах, якія зараз маюць месца ў Беларусі. Дзякую. Дзякуй, Павел. Стратэгія Светланы Тихановскай і усіх астатніх структур, яна адзіная і вельмі простая. Ціск, перамовы і новыя выбары. І тут кожны можа знайсці сабе месца, як ажыццявіць ціск, як далучыцца да таго, што робіцца, як спрыяць перамовам і на нацыянальным, на міжнародным узроўні. У тым ліку не выключаецца тое, пра што гаварыў Павел. Адзінае, што гэты ціск павінен быць мірны, і мы заўсёды заклікалі і заклікаем людзей не ўжываць гвалт, таму што калі ты супраць ваенных будзеш применять силу, то ты проиграешь, и это только и чакаюць ад нас. Як ажыццяўляць ціск?
Гэта ўжо не стратэгія, а тактыка, і мы кожны раз яе мяняем в залежнасці ад абставінаў. Пра штосьці ўжо тут гаварылі Сергей, Ольга і Павел. У мяне тут пытаюцца, якія новыя ініцыятывы могуць быць. Зараз ёсць ініцыятыва усіх тых людзей, якія ціснуць на людзей, якія бастуюць, на студэнтаў, на выкладчыкаў, складаць іх спісы і рабіць іх публічнымі. Дэмаралізаваць гэтых людзей, таму што яны дзейнічаюць не для народа, а супраць народа. Гэта адна з адзін з актыўных накірункаў дзейнасці, каб яны не засталіся па-за ўвагай. І другое, пра што мы яшчэ тут не гаварылі, але думаю, што гаворыцца ўсюды, гэта вялікая самаарганізацыя нашага грамадства. Дыаспора показала в найвышэйшую ступень арганізацыі, і мы бачым, вось толькі ўдумайцеся, што зараз адбываецца, такога ніколі не было. Каб уся дыаспора, усе беларусы з розных краін былі заадно, адчувалі сваю еднасць і працавалі разам. Зараз расце народны рух самакіравання. Двары, мікрараёны, гарады аб'ядноўваюцца, знаходзяць агульныя інтарэсы, вырашаюць грамадскія праблемы. І вось гэты рух стане сапраўднай асновай для самакіравання. Таму я удзячны вельмі ўсім тым, хто гэта арганізаваў, маім суразмоўцам, і заклікаю кожнага, хто хоча штосьці зрабіць для новай Беларусі, долучацца да гэтага народнага руху ці да любых структур, якія працуюць разам і захоўваюць нашу еднасць. Жыве Беларусь! Нас пакуль яшчэ не праганяюць, так што можам, напэўна, яшчэ адно апошняе пытанне да ўсіх удзельнікаў я задам. Наконт папулярызацыі ўсё ж такі беларускай культуры, мовы і сімваляў. Задаюць пытанне, чаму не Светлана Ціхановская, не КС, і вось новаўствораны НАУ не карыстаецца ці, прынамсі, не выкарыстоўвае нацыянальную сімволіку, герб пагоню і бел-чырвона-белы сцяг, прынамсі, у межах вось гэтых сайтаў, якія створаны. Калі бачылі выступленне Светланы Ціхановскай, яна выступае на фоне бел-чырвона-белага сцяга, так што тут пытанняў няма. Я тоже. По ощущениям все. Я хочу звернуць увагу, што ў Коардынацыйнай радзе таксама ёсць група па беларускай мове і культуры, і яна таксама зараз актыўна працуе на тэрыторыі Беларусі і на арганізацыю вось тых мерапрыемстваў, якія ладзяцца ў дварах. І мы таксама плануем зараз больш ужываць беларускай мовы у наших эфірах і запісах. Дякую всім за удзел. Спадар Павел, спадарыня Ольга, спадар Сергей, спадар Александр. Дякую за ваши вельмі слушныя увагі і пазіцыю. Вы, напэўна, праяснілі сітуацыю шмат для каго. Дякую арганізатарам і перадаю слово Михаилу. Мы ж таксама за мову і за сцяг. Я не паспеў тут включаць. У нас у офісе нават пазаўчора скралі бел-чырвона-белы сцяг. Але это не скралі, кажуць, што калегі па офісу забралі з Координацыйнай рады, каб здымкі рабіць. Дякую яшчэ раз. Спасибо, Павел, за профессиональное ведение этой сессии, за то, что вы уложились ровно во время. Спасибо всем участникам, было очень интересно. Мы восхищаемся вашей смелости. Кстати, насчет смелости, я имел честь на этой неделе модерировать разговор Ольги Ковальковой с диаспорой, и один из вопросов там как раз был: Ольга, не боитесь ли вы? Ответ Ольги был: бояться? Страх? А что это такое? Спасибо вам, что вы с нами, что вы боретесь за нас, и до встречи в свободной Беларуси. Спасибо. Хорошего вечера всем. До свидания. Живее Беларусь.